Беларускія вытворцы пасажырскай тэхнікі пашыраюць лінейку прадукцыі. Нядаўна прэзентаваны адразу дзве навінкі айчыннага аўтапрама. Аўтобус экастандарта Еўра-6 і першы электробус. Павялічыць пастаўкі за мяжу сёлета плануе мінскі аўтамабільны завод. Прыярытэтныя рынкі Расіі, Еўрасаюз і Лацінская Амерыка. Надзея Сербіненка пра інавацыі для пасажыраў. Для мінскага аўтамабільнага завода пасажырская тэхніка – пляцоўка для інавацій. Менавіта падчас распрацоўкі новых мадэляў аўтобусаў інжынеры эксперыментуюць і ўвасабляюць найноўшыя ідэі. Экабус таксама ў спісе апошніх навінак. Адпавядае ўсім экалагічным стандартам аўтобус, які працуе на метане. Зараз па Мінску курсіруе 20 такіх экземпляраў, але хутка іх колькасць можа павялічыцца. Ігар Сыракваш, галоўны канструктор па пасажырскай тэхніцы, упэўнены, за газавым палівам будучыня. Знутры дызайн экабуса нічым не адрозніваецца ад звычайнага. А вось на даху усталявана так званае метанавае сховішча. Газ является одним из основных, так сказать, видов топлива для автомобильного транспорта. У нас основные пока поставки – это, конечно, продажи в Россию. Ну, есть и планы на Казахстан. Еще одна перспективная распрацовка МАЗа – первый белорусский автобус экологичного стандарта Евро-6. Зеленый транспортный стандарт действует во всех державах Евросоюза. Под экологичное потребование сучасного рынку своечасово пристосовался и автомобильный завод. Евро-6 – это для нас перспективное направление. Это принципиально новый продукт, который, конечно же, в первую очередь необходим нам для выхода на страны Европейского Союза. И уже первая партия в размере 20 единиц автотехники была отгружена в Сербию и в Польшу. Белкамунмаш так само поширая свой модельный рад. Зараз инженеры и конструкторы активно працуют над важким портфелем заказов. До конца года треба собрать 20 электробусов. Два первые экземпляры будут перевозить пассажиров на самых популярных городских маршрутах – номер 1 и 100. А кроме того, новым экологичным транспортом белорусской вытворчести уже затекавились у Москве, Санкт-Петербургу, Белграде и Кишиневе. Предприятие должно быть востребовано. А чтобы оно было востребовано, оно должно производить ту продукцию, которая жизненно необходима всем. Транспорт будет практически бесшумный, 100% чистый. Электробусы лічаць зялёным транспартам 21-го стагоддзя. За адсутнасці выкіду шкодных рэчываў, нізкага ўзроўню шуму і выкарыстанню чыстых крыніц энергіі. Плануецца, што ў наступным годзе па вуліцах Мінска будзе курсіраваць 20 беларускіх электробусаў. Надзея Сербіненка і Дмітрый Чумак, агенцтва Теленавін.